Вітанкі! А з вами зноўку беларускія народныя казкі, фармат, які я запісаў яшчэ ў восень, каб цяпер у зіму мы змаглі атрымаць асалоду ад восеньскіх краявідаў і такога агульнага вайбу. Вось тут у мяне комент стаіць і спадзяюся, ён таксама узімку дасі вам крышачку цеплыні. І сённяшняя казка «Як мужик гусей дзяліў». Жыў адзін бедны мужик. Зіму сяк-так перакідаўся, а прыйшла вясна, хоць зубы на паліцу кладзе. Адна гуска засталася, ды і тая худая. «Занясу, — кажа мужик жонцы, — я гэткую гуску пану. Можа, ён дасць за яе крыху жыта, а там лебяда вырасце, як-небудзь і перакідаемся да новага хлеба». «Добра, — адказвае жонка, — нясі. Нам з гускі мала карысці, без хлеба і мяса не яда». Зарэзаў бедны мужик гуску, аскуб і прынёс да пана. «Што хочаш за яе?» — пытаецца пан. «Дорага з пану не возьму, — адказвае мужик. Дасі гарцы з 2 жыта». Пан падумаў, гуска хоць і худая, але недарагая. «Ну, добра, — кажа, — куплю твою гуску, але падзялі ты яе на маю сям'ю». «А якая ў пана сям'я?» — пытаецца мужик. «Я, пані моя, 2 сынкі і 2 дачкі». Мужик падумаў і кажа: «Пан — галава сям'і, пану і выдзелім галаву. Пані — першая пасля пана асоба, ёй няхай шыйка будзе. Сынкі падрастуць трошкі, ды пойдуць таптаць бацькоўскія дарожкі, ім няхай будуць ножкі, а дочкам па крылу, каб хутчэй замуж з дому выляталі». «А рэшту каму?» — пытаецца пан. «А рэшту мне, за тое, што падзяліў». «Ну і хітры ж ты мужик, — дзівіцца пан. Удала падзяліў, нічога не скажаш». Аддаў пан мужику гуску і яшчэ мех жыта ў прыдачу. Ідзе мужик да хаты, пасвіствае. Даведаўся пра гэта яго сусед, багаты мужик. Схапіў ён пад пахі ажно 5 адкормленых гусак і да пана. «Вось, — кажа, засопшыся, — прынёс табе, панок, 5 гусак, дай мне за іх 5 мяхоў жыта». Пан кажа: «Добра, дам табе 5 мяхоў жыта, але падзялі ты гэтых гусак на 6 душ маёй сям'і». Дзяліў багаты мужик гусак, нічога не выходзіць, а тут якраз недалёка бедны мужик праходзіў. Пан паклікаў яго. «Падзялі ты гэтых гусак, — кажа, — на 6 душ маёй сям'і, бо твой сусед зусім бесталковы, не можа падзяліць 5 гусак на 6 душ». Падумаў бедны мужик і пытаецца ў пана: «Ці верыць пан у святую Тройцу?» «А як жа? — адказвае пан. — Хіба ж я не каталік?» «Ну, дык будзем дзяліць. Пан, пані і гуска, святая Тройца. 2 панскія сынкі і гуска, яшчэ святая Тройца. 2 панскія дачкі і гуска, 3 святая Тройца. А я і 2 гускі, таксама святая Тройца». «Ну, бачыш, — кажа пан да багатага мужика, — як трэба дзяліць». Аддаў пан беднаму мужику 2 гускі, а багатага выгнаў вон. Атрымліваецца, багатага мужика абрабавалі. Я не ведаю, якая мараль у гэтай казкі, шчыра кажучы. Мне падаецца, яна вельмі сумнеўная, як і ў большасці гэтых казак, але, мабыць, вы ў каментарах знойдзеце мараль самі. Да сустрэчы.